Што такое kids-friendly прасторы альбо прасторы прыязныя да дзяцей? Kids-friendly прасторы гэта месцы, у якіх аднолькава зручна як дарослым, так і дзецям. Важна, што гэта прасторы не толькі для людзей з дзецьмі, а месцы зручныя для людзей рознага ўзросту. Як зрабіць любое месца kids-friendly? Трэба працаваць у двух кірунках: прастора і камунікацыя. Камфортная kids-friendly прастора гэта зручны ўваход, мажлівасць пераапрануць дзіця, месца, дзе можна зручна пакарміць дзіця, дзіцячы куток. Памятайце пра асаблівасці камунікацый. Дзецям цяжэй кантраляваць пачуцці, чым дарослым. Таму можна альбо дапамагчы ім справіцца з моцнымі эмоцыямі, альбо паспрабаваць не звяртаць увагі. Дзеці яшчэ не заўсёды знаёмы з асабістымі межамі. Проста памятайце пра гэта і мякка выстаўляйце свае межы. Дзіця гэта асоба, нельга дакранацца да іх без дазволу. Гэта можна зрабіць толькі ў сітуацыі небяспекі. Дзеці не ў стане адказаць даросламу чалавеку з пазіцыі роўнасці. Таму пры патрэбе лепш размаўляйце з дарослымі, якія знаходзяцца побач з імі. Чаму патрэбны kids-friendly прасторы? Дзеці такія самыя грамадзяне, як і дарослыя. Іх патрэбы неабходна ўлічваць. Дарослыя з дзецьмі маюць тыя ж самыя правы, што і дарослыя без дзяцей. Трэба, каб яны былі ўключаны ў грамадства гэтак жа, як і да з'яўлення дзіцяці. Прасторы прыязныя да дзяцей – крок да інклюзіўнага грамадства.